Літаральна вось гэтымі днямі мы будзем адзначаць 80годдзе апошняга этапа бітвы пры Монте-Кассіна. Гэта адна з самых галоўных вайсковых аперацый на тэрыторыі Італіі падчас так званай італьянскай кампаніі саюзных войскаў. И тут я хотел бы подкрэсліць, что, конечно, ёсць шмат беларусаў, якія добра ведаюць, што гэта такое. Асабліва той, хто жыве ў Польшы, ведае, што амаль што ў кожным горадзе польскім можна знайти ці плошчу, ці вуліцу багатэраў Монте-Кассіна. А вось здаецца, што, на жаль, большасць беларусаў пра гэта ведае мала, тым больш, што беларусы маюць непасрэднае дачыненне да гэтай падзеі. І я просто хочу спаслацца вось на школьны падручнік, які завецца «Гісторыя Вялікай Айчыннай вайны ў кантэксце другой сусветнай». На самой справе там кантэкста не вельмі шмат, і вось у апошнім раздзеле напісана, што б там ні казалі на захадзе, але вось розныя бітвы ў пустынях і атолах і розных там яшчэ Монте-Кассінах, яны не ідуць в ніякае параўнанне з аперацыяй Баграцыён ці Сталінградскай бітвай. Вось такое стаўленне. Пры гэтым у самім падручніку пра бітву пад Монте-Кассіну увогуле не напісана нічога. Больш вось кроме такога грэблівага стаўлення. У битве при Монте-Кассино великую роль отыграл так званый другі польский корпус або польская армія генерала Андерса, якая, дарэчы, вось менавіта польскі корпус, ён асабліва вылучыўся на самым апошнім этапе гэтай вайсковай аперацыі. Але я хацеў бы пачаць з таго, вось адкуль гэты корпус узяўся і якое дачыненне да яго маюць беларусы. Вядома, што пасля пачатку другой сусветнай вайны, калі савецкія войскі ударылі ў спіну польскай дзяржаве і фактычна акупавалі заходнюю Беларусі, Украіну, вялікая колькасць польскіх вайскоўцаў ператварылася ў ваеннапалонных і трапіла ў ГУЛАГ. Апроч гэтага у 39-м і 40-м годзе сотні тысячаў жыхароў заходняй Беларусі ды Украіны былі выселеныя ў Сібір і Казахстан. Але калі ўжо нямецкая фашысцкая кампанія пачалася супраць Савецкага Саюза, ўжо летом 41-го года Советский Союз заключил пагадненне з эмігранцкім урадам Сікорскага, і згодна з гэтай дамовай было вырашана стварыць польскае войска. І менавіта пасля гэтага пачалі вызваляць і з лагероў, і з турмаў, і ў тым ліку генерала Андерса, які знаходзіўся ў Маскве у Бутырцы. Ось, пачалі вызваляць салдат, тых афіцэраў, якія вось пазбеглі Катыні, і ствараць польскае войска. І летом 42-го года яно было ўжо створана, гэта было некалькі дывізій, якія знаходзіліся на тэрыторыі Цэнтральнай Азіі, перадусім у раёне Ташкента. І ёсць частка вось гэтага польскага корпусу удзельнічала ў вайне і разгроме ў 43-м годзе італьянскіх і нямецкіх войскаў у Паўночнай Афрыцы, у Тунісе, а потым яны разам з брытанскімі і амерыканскімі войскамі прынялі ўдзел у высадцы на Сіцыліі, а потым уже і на асноўнай тэрыторыі Італіі. Вось. І у складзе гэтага корпуса польскага было дастаткова шмат беларусаў. Чаму беларусаў? Таму што ў асноўным фармаваўся
склад асабовы гэтых частак на ўсходняй тэрыторыі былой Польшы, то бок заходняй Беларусі, заходняй Украіне. І ёсць гісторыя беларусаў, якія свядома хавалі тое, што яны беларусы, записываліся палякамі, таму што разумелі, што гэта адзіны спосаб збегчы з Савецкага Саюза. І у выніку у складзе другого польскага корпусу па некаторых падліках да 30% складалі беларусы і украінцы. Ну, фактычна, калі пачалася высадка на Сіцыліі, а потым ужо у раёне Неаполя і Салерна, Італія спыніла сваю вайну супраць саюзнікаў, была зроблена змова супраць Мусаліні, ён быў арыштаваны, і італьянскі ўрад фактычна абвясціў капітуляцыю перад заходнімі саюзнікамі і фактычна выступіў у вайне на баку брытанскіх і амерыканскіх войскаў. І гэта вельмі хутка прывяло да таго, што немцы перакінулі, дарэчы, з усходняга фронту дадатковыя дывізіі, якія акупавалі Італію, у тым ліку ўраду вось гэтаму прыйшлося бежаць на поўдзень, яны занялі Рым, і вось пасля гэтага пачалася такая дастаткова працяглая ваенная кампанія на самой тэрыторыі Італіі. І гэта, дарэчы, прывяло і да ўнутранай грамадзянскай вайны вось на тэрыторыі акупаванай немцамі, бо там стварылася такая вялікая колькасць партызанскіх атрадаў. З іншага боку, частка было італьянскай арміі ваявала з немцамі, у тым ліку такіх ужо сапраўдных фашыстаў. То бок сітуацыя была дастаткова складаная. І немцы яны зрабілі умацаваную лінію, яе назвалі такой зімовай лініяй, на тэрыторыі паміж Неаполем і Італіем і Рымам, даруйце, і цэнтрам гэтай абароны быў горад Монте-Кассіно. Чаму? Таму што гэта такая даліна рачная, якая вядзе ад Неаполя да Рыма, а пасярэдзіне гэтай даліны такія дастаткова вялікія ўзвышшы, у тым ліку ўзвышша Касіна вышынёй каля 500 метраў, з вышыні якога вось усе подступы да гэтай лініі былі цалкам перакрытыя немцамі. І тут яшчэ гэтую сітуацыю абцяжарвала тое, што на вяршыні гэтага ўзвышша знаходзіўся знамениты кляштар бенедиктынскі, самы першы бенедиктынскі кляштар, які быў заснаваны яшчэ у VI стагоддзі. І бітва за Монте-Кассіно, яна пачалася ў студзені 44-го года, і было некалькі спробаў зламаць абарону немцаў, і першыя 3 спробы былі вельмі неўдалыя, тым больш, што гэта была зімовая пара году, і там было шмат ападкаў, і увогуле войскі былі не гатовыя да вайны у горнай мясцовасці. Ну і тут яшчэ трэба дадаць такое, што дастаткова часта бітву пад Монте-Кассіно называюць другой бітвай народаў пасля лейпцыгскай бітвы славутай у часы Наполеона. Чаму? Таму што на баку саюзніка воевалі самыя розныя войскі, і апроч брытанцаў і амерыканцаў, там была індыйская дывізія, былі войскі з Аўстраліі, была дывізія новазеландская, у тым ліку з аддзеламі, складзенымі з карэнных жыхароў Новай Зеландіі, з Маорі, былі мараканцы, і у тым ліку другі польскі корпус генерала Андерса.
І вось апошняя спроба чацвёртая ўзяць штурмам гэтую лінію пачалася 11 траўня 44 года. Напярэдадні гэтага камандзір усёй гэтай аперацыі Гарат Александр, брытанскі генерал, выклікаў да сябе генерала Андерсена і прапанаваў яму накіраваць польскія войскі ў лоб штурмаваць вось гэты кляштар бенедикцинцев, які был вось таким самым галоўным узлом обороны. І на роздум дал ему усяго 10 хвілін, і генерал Андерс пагадзіўся, хаця ён разумел, што гэта прывядзе да каласальных чалавечых страт. І так яно адбылося. Але на працягу 2 наступных дзён менавіта польскі корпус штурмам взял гэты кляштар і ўсю сістэму абароны на яго завязаную, і на гэтым арганізаваны супраціў немцаў скончыўся. Яны пачалі адступаць, і ўрэшце рэшт праз некаторы час саюзныя войскі ўвашлі ў Рым. Вось гэта асноўны кантэкст гэтай бітвы. І ў гэтай бітве яшчэ раз прынялі беларусы. Колькі тысячаў дакладна сказаць цяжка, але па некаторых звестках ад 260 до 180 беларусаў гэта з тых, хто ідэнтыфікавалі, загінулі пры гэтай бітве. Ну і нам трэба ведаць, трэба памятаць, гэта частка агульначалавечай гісторыі, гэта частка другой сусветнай вайны, і гэта частка нашай беларускай гісторыі. Дзякуй. Не обесценивается увогуле все то, что связано с деяниями союзников Советского Союза, заходних, британских и американских. Это або не згадывается увогуле, або просто до гэтага такое грэблівае стаўленне. Калі ўзяць той самы падручнік, у якім нібыта ёсць кантэкст другой сусветнай вайны, ну, там, напрыклад, вось не ўзгадана гэтая капітуляцыя Італіі ў верасні 43-го года. Увогуле пра яе няма ніводнага слова. Сказано толькі, што саюзнікі высадзіліся на Італіі. А што было далей, практычна нічога няма. Ну, яшчэ раз, гісторыя другой сусветнай вайны гэта такі ідэалагічны рэсурс у першую чаргу, а не тое, што павінна даследавацца гісторыкамі. Ну, вось так склалася ў сённяшняй Беларусі.